Добрый вечер. З вами Ольга Старостина. У эфіры навіны па-беларуску і без цэнзуры. Распачынаем аб'ектыў. Страйк на прадпрыемстве. Мы пообещали, что не будем работать, пока нам деньги не заплатят. Люди не атрымліваюць заробкаў некалькі месяцаў. За март, апрель, май уже отработали. Ребенок в сад ходит, за садок висит. Што схавае беларуская міліцыя на еўрапейскіх гульнях? Честно, самих милиционеров бы и спрятал. Трагічная статыстыка. Нечего влезть в воду, если ты не умеешь плавать. Якія рэчы несумяшчальныя з вадой? Страйк на прадпрыемстве. Драматычная сітуацыя на заводзе праммеханіка ў Гатаве Менскай вобласці. Працаўнікам не плацілі заробкаў больш за 2 месяцы. Некаторыя запазычанасці сягаюць 2, а то і 3 тысячаў рублёў. Работнікі спынілі працу з панядзелка. Падрабязнасці ў Сергея Падсасоннага. Гатава под Менском. Тут людские драмы довели до отчаю и страйку на заводе праммеханика. Мы пообещали, что не будем работать, пока нам деньги не заплатят. И сегодня первый день начали работать. Сегодня должны обещание свое сдержать, выплатить какие-то деньги. Я не знаю тогда, что будет, честно. Я уволюсь за себя, за остальных не скажу ничего. Звальняюцца і іншыя, як апавёў працаўнік адміністрацыі праммеханікі «Радыё Свабода», са стаработнікаў звольніўся ледзь не кожны 5. Гатава – гэта паселішча за 8 кіламетраў ад Менскай кальцавой, таму людзі шукаюць лепшыя долі ў сталіцы. Хотелось бы, чтобы платили хотя бы более-менее стабильно. До этого времени более-менее стабильно, были задержки незначительные, а сейчас уже 2,5 месяца, это уже очень много. Поэтому люди разбегаются, естественно. А адміністрацыя абяцае, былі і чыноўнікі з аблвыканкаму. На наши звонки на заводе не отказывают. Сейчас никто не может ответить. Оставьте сообщение после сигнала. Завод праммеханіка вырабляе прамысловае абсталяванне. Са словаў рабочых, затрыманне выплатаў тлумачыцца запазычанасцю кліентаў. А вось сярод партнёраў заводу называюцца Беларусь-Калій, Мазыр-Соль, Граніт, Пінск-Дрэў, Івацевічы-Дрэў ды іншыя. Аднак з сакавіка на праммеханіцы заробкі затрымліваюць ці плоцяць часткамі. Выданне «Беларускі партызан» гаворыць пра падобную праблему і на барысаўскім заводзе «Аўтагідраўзмацняльнік». То, что атрымалось у Гатава, оно завтра может атрыматься в любом регионе. Потому что и статистика показывает, что не все у свой час выплачивают заробок. И я лічу, что это не только проблема кіраўнікоў гэтых предприемств, а проблема той эканамічнай ситуации, в якой працуюць сёння предприемствы. На праммеханіцы прафесійнага саюзу няма, а таксама няма і веры, што калі б ён быў, то на нешта б уплываў. Дапамогаю можа стаць прафсаюз незалежны. Тым больш, як мяркуе Геннадзь Фядыніч, праблемы будуць толькі нарастаць. Калі кіраўнікі вы не можете працаваць у гэтым стане, так зберитесь і скажите: Александр Григорьевич, мы не можем працаваць больш, мы закладники системы, а за нами закладники рабочие. Больше мы так не можем. Что, не хапае сказать правду? Тады закладники рабочие. Рабочие говорят зараз правду. Мы працаваць больш за бесплатно не будем. Бо ад працы без заробку опускаются руки, ды наворочваюцца слёзы. Обидно, что работаешь, а зарплаты не дают вообще. За март, апрель, май уже отработали. Ребенок в сад ходит, за садок висит. Долг висит? Что сказали в саду? Подождут еще. Ну, сколько они могут ждать? Будет судебный исполнитель уже потом решать. Потому что, сами понимаете, что это располком, и реально просто все это идет в сад же с располкома. Ну, а вы сказали, что не платят зарплату? Да. Вот с мужа зарплата выделила, какую-то часть оплатила, а 100 рублей висит еще. А ребенку в школу идти в сентябре. Ну, что начальство говорит? Ждите, будет. Але колькі чакаць і ці дачакаешся ўвогуле, адказу няма. Сергей Падсасонны, Белсат. Ваяваў з нацызмам на фронте падчас Другой сусветнай вайны, а потым ствараў Беларускі народны фронт. Савецкія ўлады цэнзуравалі ягоныя творы, але ўсё ж пабойваліся аўтарытэту Васіля Быкова. У час жа кіравання Лукашэнкі народнага пісьменніка пачалі цкаваць, змусіўшы да эміграцыі.
Васілю Быкаву сёння споўнілася 95 гадоў. Вянок памяці ад Вітаўта Сіўчыка. Чалавек, як і кожная жывая істота, ад Бога нараджаецца свабодным. Ён ваяваў за свабоду, і бадай мала хто мог гэтак апісаць беларуса на вайне. Народнаму пісьменніку Васілю Быкаву споўнілася б сёння 95 гадоў. Самыя вострыя тэмы, самыя непрыемныя. Вот браць на сябе, увесь час у гэтым знаходзіцца, прайсці эту вайну і потым не адступіць і далей ваяваць, гэта трэба мець вельмі моцны характар. Яшчэ за савецкім часам творы Васіля Быкава друкаваліся мільённымі накладамі, перакладаліся на іншыя мовы і разыходзіліся далёка па-за межы Беларусі. Вельмі шкада, што Васіль Владзімірович не паспеў атрымаць Нобелеўскую прэмію. Тады, можа быць, яго вядомасць была б яшчэ большая, яна і так шырокая, вельмі шырокая. Творчасць і франтавы досвед Васіля Быкава прынеслі яму вялікі аўтарытэт. Аднак пры ўсім гэтым за сваю праўду пісьменніку ўвесь час даводзілася змагацца з савецкай цэнзурай. Доходило до того, что хотели снять по 16 сторонок. В одном месте, одно место, 16 сторонок. Это доходило вот до такого просто кастрирования усіх самых складаных эпизодов. Это мається на увазі коллективизация сталинская, это мається на увазі самогубство, скажем, у знаку бяды міліцыянера Васіля Ганчарка. У 1988 годзе менавіта Васіль Быкаў напіша прадмову да гістарычнага артыкулу Зянона Пазняка і Еўгена Шмыгалёва «Курапаты. Дарога смерці». Акурат у дзень народзінаў пісьменніка адбудзецца першы мітынг ва ўрочышчы. У той самы год Васіль Быкаў падтрымае стварэнне Беларускага народнага фронту. Нацыянальнае адраджэнне, абвяшчэнне незалежнасці прайшло пад знакам, пад маральным аўтарытэтам Васіля Владзіміровича Быкава. У 1994 годзе Васіль Быкаў быў даверанаю асобай кандыдата на прэзідэнцтва Зянона Пазняка. Пасля паразы супраць пісьменніка распачалі дзяржаўную кампанію цкавання, чым вымусілі з'ехаць у эміграцыю. На радзіму Васіль Быкаў вярнуўся незадоўга да свае смерці, якая наступіла 22 чэрвеня 2003 года. Прадстаўнікі ўладаў дэманстратыўна адмовіліся браць удзел у пахаванні. Тады чыргінец прынёс чырвона-зялёны сцяг, дзяржаўны сцяг, і паставіў на сцэне. Калі прыйшла Ірына Михайловна Быкова, яна ўбачыла гэты сцяг, сказала прыбраць чырвона-зялёны сцяг, таму што Васіль гэтага не любіў. Аднак неадпаведнае стаўленне ўладаў да Васіля Быкава працягваецца дасюль. Праз 16 гадоў пасля смерці народнага пісьменніка ў нашай краіне няма ніводнага помніку Васілю Быкаву. Няма праспектаў, няма плошчаў яго імя. Васіль Быкаў усім сваім жыццём зрабіў вялікую справу для беларусаў. Цяпер жа прыйшоў наш час адплаціць яму і годна ўшанаваць памяць народнага пісьменніка. Вітаўт Сіўчык, Белсад. Дэпартавалі з Украіны ў Беларусь. Былога беларускага палітвязня анархіста Александра Францкевіча затрымалі ў Кіеве на выхадзе з будынку Дзяржаўнай міграцыйнай службы, дзе ён працягваў від на жыхарства ва ўкраіне. Александр Францкевич звязвае сваю дэпартацыю з ціскам на анархістаў з боку службы бяспекі Украіны. В Украине неадекватно начали репрессировать представителей анархического движения, и, я так понимаю, в связи с отсутствием какой-то конкретной информации, они прибегают к таким методам массового запугивания, когда просто делают там обыски без какого-то повода, не предъявляя обвинения. До того, как у меня ситуация произошла, у моей жены был обыск по делу нападения на атошника Вербича, к которому она никакого отношения не имеет. Паводле Францкевіча працаўнікі СБУ сілаю запіхнулі яго ў аўтамабіль і давезлі да беларускай мяжы, некалькі разоў пабіўшы па дарозе і не даўшы магчымасці скласці заяву аб наданні палітычнага прытулку. Александр Францкевіч быў актывістам анархісцкага руху. У 2011 годзе яго судзілі на 3 гады зняволення паводле абвінавачання ў зацятым хуліганстве, наўмысным пашкоджанні маёмасці і несанкцыянаваным доступе да камп'ютарнай інфармацыі. Праваабарончая арганізацыя прызналі Францкевіча палітвязнем. У 2015 годзе ён з'ехаў ва ўкраіну. Людзі ў Галічы, а ўлады гандлююць золатам. Каля 2 тоннаў каштоўнага металу з дзяржаўнага скарбу незаконна спрабавала прадаць кіраўніцтва Венесуэлы, дзе цяпер пануе крызіс. Крыніцы выдання Wall Street Journal кажуць пра 2 спробы правесці залатую угоду на гандляваннях у Турцыі. Юлія Цяльпук падрабязней.
Венесуэльцам няма чаго есці і як лікавацца. Краіна перажывае найбольш працяглы ў гісторыі крызіс, выкліканы падзеннем коштаў на нафту і палітычным ладам. Урад хоча набыць ваенную форму для сваіх абаронцаў коштам у 50 мільёнаў еўра. Лепш бы накіравалі грошы ў нашыя шпіталі, хаця б 2 мільёны еўра. Венесуэльцы даўно патрабуюць дапамогі. На фоне сутычак урадавага войска з апазіцыяй выданне The Wall Street Journal інфармавала пра вываз сёлета венесуэльскімі уладамі амаль 7,5 тонаў золата з дзяржаўнага скарбу і спробу прадаць трэцюю частку гэтай партыі. Краіною гаспадаром 2 тоны золота якога ў сакавіку выстаўлялі на гандляванне ў Турцыі, лічылася Уганда, аднак мытныя дакументы сведчаць, што яно паходзіць са сховішча венесуэльскага цэнтрабанку. Гэтае угандыйскае золатаперапрацоўчае прадпрыемства вырабляе да 600 кілаграмаў зліткаў за сотні. Менавіта сюды, паводле крыніцаў амерыканскага выдання, нелегальна пераправілі венесуэльскае золата. 2 тоны са зніжкаю выстаўлялі на турэцкія тэрміналы. Схему ўзбагачэння венесуэльскага лідара, сябрука прэзідэнта Турцыі, перыядычна выкрывае і агенцтва Bloomberg, праз якое праходзіць фінансавая інфармацыя з сусветнага гандлёвага рынку. Гэтак у лютым вялося аб продажы Мадурам золата на 900 мільёнаў долараў праз турэцкую фірму. Абураныя і збяднелыя з краіны бягуць людзі. Безумоўна, калі канфлікты ў Венесуэле не будуць развязаныя ў палітычным парадку, мы будзем і надалей назіраць плыню цікачоў. Я ведаю, што ўрад Венесуэлы скардзіцца, што нашыя лічбы завышаныя, але гэтыя лічбы мы атрымліваем ад рэгіянальных уладаў. Паводле ААН выехалі ўжо 4 мільёны венесуэльцаў, гэта больш за 10-ую частку насельніцтва. Пры гэтым краіна магла быць адной з самых заможных у рэгіёне, калі б не няспынная сацыялістычная рэвалюцыя. Земля пропитана нефтью. Это самые большие запасы нефти в Латинской Америке, да? И они бедные, они очень бедные. Почему? Потому что там все государственное. Апозіцыя на чале з Хуанам Гуайда абяцае грамадзянам доўгачаканыя рэформы. У суботу перуанскі вайсковы чыноўнік заявіў, што толькі цягам сотня ў мяжу перакрочылі 10 тысяч венесуэльцаў. Такую ситуацию мы переживаем сегодня у Венесуэле за тых, кто во ўладзе. Мы идем у Чили. Мы павінныя працягваць барацьбу за выжыванне. Эканамічны крах Венесуэлы пры прэзідэнту Николясу Мадура выклікаў самы вялікі міграцыйны крызіс у найноўшай гісторыі Лацінскай Амерыкі, прымушаючы такія краіны, як Перу і Эквадор, змагацца з беспрэцэдэнтным усплёскам іміграцыі. Юлія Цяльпук, Белсат. Еўрапейскія гульні, што паслязаўтра распачнуцца ў беларускай сталіцы, будуць каштаваць больш за 70 мільёнаў долараў. Усё мусіць выглядаць прыгожа і дорага. Гэтак сталічная міліцыя, каб зрабіць уражанне на замежнікаў, імаверна перасядзе на больш дарагія машыны. Старыя ж схаваюць. Пра нятанную паказуху Ярослаў Сцешак. Да еўрапейскіх гульняў у Менску схаваюць еўразійскія міліцыявозы. Гэта вынікае з дакументу, які атрымаў са сваіх крыніцаў блогер Нехта. Калі верыць ананімнаму зліву, дэпартамент аховы Міністэрства ўнутраных справаў патрабуе ад Менскага гарадскога дэпартаменту прыбраць з вуліцаў вазы і нівы з мігалкамі. Неабходна з 19 чэрвеня да 1 ліпеня выключыць перабыванне на маршрутах патрулявання службовых аўтамабіляў маркі ВАЗ і мінімізаваць выкарыстанне аўтамабіляў Chevrolet Niva ў дзённы час. Ці гэта сапраўдны загад? Дэпартамент аховы адказаў журналістам, што не каментуе такой інфармацыі. Честно, самих милиционеров бы спрятал. Милиционеров в первую очередь, потому что они немножко странные. Желательно убрать весь ОМОН с улиц. Прятать ничего не нужно, нужно наоборот показывать что-то хорошее. На мой взгляд. Например, парки, например, местную кухню, местных девушек. З дзяўчатамі ў беларускай міліцыі справы не горш, чым у КНДР. На менскіх скрыжаваннях на час еўрапейскіх гульняў паставілі 25 рэгуліроўшчыц кіраваць рухам і фармаваць імідж краіны. Але гасцей будзе не так і шмат. Арганізатары чакалі на еўрагульні 30 тысяч турыстаў, але квіткоў на імпрэзу прадалі за мяжу толькі 20 тысячаў. Афіцыйнаму Менску яны патрэбныя ў якасці часткі перадвыбарчай кампаніі Александра Лукашэнкі. Таксама Лукашенко прыме на адкрыцці еўрагульняў прэзідэнтаў Азербайджану, Грузіі, Малдовы і Сербіі. А з Расіі прыедуць прэм'ер-міністр Дмітрый Медведзеў і кіраўнік Чачні Рамзан Кадыраў, вялікі аматар спорту.
ладно, ты чё, Мядзведзеў прыедзе не проста як заўзятар. Апошнім часам менавіта ўрад Расіі стаў лакаматывам прымусу Александра Лукашэнкі да паглыбленай інтэграцыі ў межах так званай саюзнай дзяржавы. Расійскі бок паставіў так званы дэдлайн, гэта канчатковы тэрмін, калі беларускія афіцыйныя працоўныя камісіі павінны прыйсці да нейкай згоды ў пытаннях інтэграцыі. Гэты дэдлайн 21 чэрвеня, якраз вось момант прыезду прэм'ера Расіі Дмітрия Медведева. Як адзначае Віталь Цыганкоў, расійскія чыноўнікі перад візітам да нас ужываюць псіхалагічны ціск на ўлады Беларусі. Напрыклад, заяўляюць пра 90% дамоўленасць аб праграме інтэграцыі. Так што горача будзе не толькі на стадыёнах. Ярослаў Сцешык, Белсат. У спёку ратавальную можа падавацца вада, але менавіта яна часта становіцца прычынай трагедыі. Ужо больш за 150 чалавек патанулі сёлета ў вадаёмах Беларусі. Што рабіць, каб гэтага не здаралася? І як, калі такое здараецца, ратаваць тапельца? Ведае Зміцер Міцкевіч. Купацца забаронена. Абсалютна зразумела напісана на знаку. Ну не проста ж так яго тут паставілі. Аднак нават такія канкрэтныя наказы застаюцца непачутымі вялікай колькасцю людзей. Як вынік, траўмы і нават смерці сярод аматараў акунуцца ў летні дзень. Паводле таварыства выратавання на водах, з пачатку года ў Беларусі патанулі 159 чалавек, у тым ліку 16 непаўнагадовых. 4 з 10 былі нецвярозыя. Уратаваць здолелі 131 особу. Если вы уже полезли спасать, то есть подплывать со стороны спины. Потому что человек, который тонет, он видит вас как островок безопасности. Он начнет вас топить, кусать, царапаться, биться. Перед подходом к утопающему ныряется. Он вас теряет с виду, вы выплываете со спины, просовываете руки под мышки и тянете его к ближайшему берегу. То есть фиксируете его голову, чтобы она не была под водой. Але перад тым, як самому кідацца на дапамогу, абавязкова патэлефануйце на нумар 101, каб на месца выехала не толькі брыгада прафесійных ратавальнікаў, але і дактары. Калі ж вы не ўпэўнены ў сваіх сілах, ніколі не спрабуйце ратаваць чалавека. Адмыслоўцы раяць звязаць вяроўку з вопраткі і кінуць яе пацярпеламу. Гэтак жа можна выкарыстаць і аўтамабільныя тросы, ды выцягнуць тапельца на бераг. По доставлению на берег вы убедитесь в состоянии человека. Если констатировали то, что произошла остановка сердца, то необходимо проводить реанимационные мероприятия, то есть это массаж сердца и искусственная вентиляция легких. У чым прычына частых няшчасных здарэнняў на беларускіх водах, адказваюць аматары адпачынку ля сталічных вадаёмаў. Большое количество ряски недалеко от берега, в которой можно просто запутаться, испугаться, травмируется. Неправильное поведение, алкоголь и так далее, жара. Я смотрю, тут запрещено алкогольные напитки, это хорошо даже. Что, может быть, и от этого много. Когда человек просто выпил, может, он не умеет плавать. Вот люди поэтому тонут. Ну, вообще нечего влезть в воду, если ты не умеешь плавать глубоко. Либо брать с собой специальные жилеты, круги, нарукавники. У Беларусі штогод больш за 100 нырцоў атрымліваюць цяжкія пашкоджанні хрыбетніка і спіннога мозга. Прычына – купанне ў забароненых месцах, а таксама нырання ці скокі ў ваду з вышыні. Для апошняга ва ўсёй Беларусі увогуле няма дазволеных месцаў, хіба што ў адмысловых бассейнах. Купаться только в отведенных местах, это пляжные зоны, где оборудовано раздевалками, буями. Водолазы проверили дно, что оно пологое, чистое. Дети до 14 лет должны находиться со взрослыми только в детской зоне. На каждом пляже есть детская специально отведенная зона. Таксама уважліва сачыце за малымі дзецьмі і не пакідайце іх без нагляду. Варта сачыць, каб яны не толькі не лезлі ў ваду, але і не перагрэліся. Ну і самае галоўнае. Памятайце, што купанне і алкаголь рэчы несумяшчальныя. Прытрымлівайцеся правілаў бяспекі на вадзе і атрымлівайце асалоду ад адпачынку. Зміцер Міцкевіч, Белсат. Ваш калега спазняецца на працу ці ездзіць за мяжу ў працоўны час. Паведамце пра гэта Дзяржкантролю. З гэткай прапановай установа звярнулася да жыхароў горадні і гарадзеншчыны, дзе камітэт дзяржаўнага кантролю выявіў неаднаразовыя парушэнні такога кшталту. Сёлета за парушэнне працоўнай дысцыпліны ў вобласці ўжо паспелі аштрафаваць 31 працаўніка. Нашы журналісты за некалькі гадзінаў не знайшлі ў цэнтры горадні нікога, хто прызнаў бы, што спазняецца на працу. А паведамленне ў Дзяржкантроль пра спазненне калегаў гарадзенцаў спрымаюць як даносы. Потому что доносить нехорошо.
Честно, даже если убивать будут, доносить не буду. Там, где я вырос у Деречни, это вельмі было заганное. За гэтай рэчы могли бы нават хату спалить. Потому такое выхаванне было. Вот у нас партизанка скончилась в 55-м году. Поэтому нас за такие рэчы вельмі карали моцно. Поэтому мы этого не робили. Ну а зачем? Я могу тоже в этой ситуации оказаться. Плануецца, што ананімная тэлефонная гарачая лінія для перадухілення парушэнняў працоўнай дысцыпліны будзе працаваць у камітэце дзяржкантролю гарадзеншчыны да 18 ліпеня. Сёння міжнародны дзень шпацыру, а ці будзе заўтра спрыяць надвор'е прагулянкам? Пабачым ужо цяпер у прагнозе. У мяне ж на гэтым усё. Прыемнага вам вечара. Беражыце сябе.